На вуліцы вясна, а камунальны фронт Гомельшчыны ўжо на ўсю моц грыміць тэхнікай. Мінулая зіма ў рэгіёне прайшла гладка, але нават пара дробных аварый прымусіла службы жыллёва-камунальнай гаспадаркі дзейнічаць на апераджэнне. Зараз у вобласці ідзе вялікая замена цепласетак, амаль чвэрць ад усяго гадавога плана ўжо пад зямлёй. Кіраўнік рэгіёна Іван Крупко ставіць задачу перагледзець і паскорыць графікі. Усё павінна быць гатова задоўга да першых халадоў. Работа проводится по замене тепловых сетей, водопроводно-канализационного хозяйства. Уже заменено порядка 20% поставленных задач на текущий год. Проводится обследование жилищного фонда, поверка оборудования. В текущем году будет проведена замена в Петрубу 58 километров тепловых сетей. Это составляет 15% от сверхнормативных. Данная работа проводится ежегодно. Текущий год не отличается ничем. Работа настроена, труба закуплена, осталось только выполнить. Паралельна вобласць запаўняе склады дровамі і дранкай. План па драўляным паліве выкананы амаль цалкам на 92%. З патрэбных 320 тысяч кубаметраў на базах ужо ляжыць 295 тысяч. У адной звязцы з камунальнікамі працуюць і энергетыкі. Гомельэнерга рыхтуе да зімы не толькі свае кіламетры цепласетак, але і магутную страхоўку на выпадак пазаштатных сітуацый. В настоящий момент у нас имеется 40 дизель-генераторов разной мощности для устранения аварийных ситуаций. И еще 10 дизель-генераторов будут закуплены до конца этого года. Серьезная работа проводится по устранению повреждений на кабельных линиях. В настоящий момент у нас доходит на повреждение 12 кабелей, 94 уже отремонтированы. И до конца августа месяца все кабельные линии, которые находятся в транзите, будут отремонтированы в полном объеме. Асаблівы акцэнт гэтай кампаніі на аграпрамысловы комплекс. Да зімовых халадоў у вобласці трэба падрыхтаваць каля 640 жывёлагадоўчых аб'ектаў, закрануць і парадка 260 машынных двароў, дзе падчас маразоў будуць захоўваць і абслугоўваць тэхніку. Абараніць комплексы ад збояў у моцныя маразы аграрыям павінны дапамагчы прадпрыемствы-шэфы. Сегодня разработан график в Гомельской области по подготовке животноводческих помещений. Разбит помесячно. Отработано предприятие самое проблемное по подготовке, которые были в прошлом году к зимнестойловому периоду. Сегодня с учетом привлечения шефских организаций до 1 сентября мы должны подготовить 100% сельхозобъекты к зимнестойловому периоду. Часу на разварушванне няма. Іван Крупко падводзіць рысу. Ад якасці працы за 3 летнія месяцы залежыць усё. Гэта і захаванасць пагалоўя, і бесперабойная работа тэхнікі зімой. Іспытна трываласць здаць абавязаны ў вызначаны тэрмін. Тацяна Піменёнкава, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».